Здароўкі, гэта зноў мы, канал «Загляне сонца». І сёння ў эфіры кіно і немцы, якіх актыўна абвінавачваюць у знішчэнні Мінска. Нібыта ў 1941 годзе разбамбавалі аж на 80% будынкаў. Узнаўляць не было чаго, таму прыйшлося рабіць усё наноў. Я чуў, што гэта не зусім праўда. І наш гістарычны рэдактар Алесь кажа, што накірунак думкі слушны. Давайте разбірацца. Як гучыць савецкі наратыў? Ну, так, як нас вучылі ў школе. Немцы, халера іх бяры, не пакідаюць ад беларускай сталіцы нічога ці амаль нічога. І тут на экране нешта пачынае ззяць. І з'яўляецца савецкі бог-дэмюрг Сталін, які кажа так урачыста: «Няхай тут будзе горад сонца». Савецкі наратыў, як гэта часта бывае, становіцца афіцыйным у РБ. У нас нават Дзень незалежнасці пераставілі на 3 ліпеня, дата, так бы мовіць, вызвалення Мінска. Маўляў, з гэтага самага момента і пачынаецца стварэнне беларускага сусвета. Ну, той легендарны пацалунак першага партызана і партызанкі. Гісторыя прыблізна такая ж. Універсальная ілюстрацыя для вышапазначанага свята — карціна, якую кожны ведае са школы. Валентин Волкаў, Мінск, 3 июля 1944 года. Там, натуральная ідылія, савецкі танк, дзеці, жанчыны з кветкамі, а на фоне яшчэ дымяцца руіны горада. Але знаўцы тэхнікі кажуць, што ёсць вельмі важны поінт. Адзін баец, мы яго зараз паказваем на экране, таму, калі ласачка, дастаньце тэлефон са сваёй кішэні, ліха тармазіць на нямецкім матацыкле. Ёсць меркаванне, што менавіта на нямецкім, бо СССР матацыклы пад вайсковыя патрэбы ў той час не рабілі. І адсюль выцякае жахлівы поінт. Мастак Волкаў увесь час акупацыі знаходзіўся на занятай фашыстамі тэрыторыі. Таму цалкам мог намаляваць сустрэчу народам немцаў. Не кладзіце тэлефон у кішэню, зараз мы на экране круцім кадры менавіта з 1941 года. Жанчыны нясуць кветкі немцам менавіта на моцках. Магчыма, ужо пасля фашысты сапраўды змяніліся камуністамі. Ладно, давайте не про тэхніку і Волкага з яго бедамі, а про горад. Напярэдадні вайны Мінск, хоць і быў сталіцай, выглядаў далёка не фэнсі. Па факце, старая забудова 19 стагоддзя, як правіла, 1-2павярховая, канешне, касцёлы і пэўная колькасць крутых дамоў па тыпу гатэля Европа. Але глобальна мора драўляных хатаў і не заўжды брукаваныя вуліцы. Мы рабілі адмысловы выпуск пра падарожжа ў беларускую сталіцу 1913 года. За амаль 30 гадоў з'явіліся будынкі дома ўраду, оперы, акадэміі навук, дома афіцэраў, ды яшчэ з дзясятак навінак. Але яно ўсё выглядала дзіўна і непрапарцыянальна. Таму, уласна, да вайны і скразіла ідэя пра перанос сталіцы ў Магілёў. Нічым не горшы горад, ды далей ад рыжскай небяспечнай мяжы. Важная інфармацыя. Мы рабілі тэматычны, іншых не маем, выпуск пра рыжскую дамову. Калі вам бяспечна, паглядзіце і ўпадабайце гэты відос. І на канал падпішыце, калі ласка. Хацелось б да лета сабраць 10К. Карацей, толькі ў 1940 годзе, пасля далучэння заходніх абласцей, уключна з Беластокам, інстытут Белдзяржпраект падрыхтаваў скарэктаваную версію генплана Мінску, якую з новымі зменамі і карэктывамі ажыццявілі ўжо пасля вайны. Чорнай датай для горада лічыцца 24 чэрвеня 1941 году. Балістычных ракет, якімі зараз Расія шмаляе па Ўкраіне, яшчэ не было. Таму менавіта самалёты. Менавіта яны скідывалі запальвальныя бомбы на горад, справакаваўшы вялікія пажары. Вось тут узгадваем пра агромісты масіў драўлянай забудовы. Тыя дамкі і сараі сталі першымі ахвярамі, але пытанне, наколькі ўсё было фатальна. На нямецкіх фотках і малюнках і надалей дом урада тарчыць з мора хатаў. Немцы не ставілі на мэце знішчэння гораду і хацелі прыстасаваць яго да сваіх патрэбаў. Але пажар разышоўся вельмі шырока, а савецкія вайскоўцы, партыйныя дзеячы і тым больш пажарныя ўжо эвакуяваліся. Ёсць мінская легенда, нібыта тагачасны старшыня гарвыканкама Панамарэнка так звальваў на ўсход, што яго аўто на вялікай хуткасці збіла дзяўчынку. Праўда ці не, вялікае пытанне, але Панамарэнка так часта ўзгадваецца ў нашых відосах, што ёсць прапанова запіліць нешта пра яго. Калі вы за, напішыце, калі ласачка, у каментарах. Горад немцы ўзялі ўжо 28 чэрвеня, першы ж тыдзень вайны. Драўляную забудову пахерлі шмат у якіх месцах. Каменныя будынкі таксама вельмі пацярпелі. На здымках бачна, што цэлымі вуліцамі стаяць коробкі. Аднавіць можна, але прям зараз жыць нельга. Давайте паглядзім на адзін з нямецкіх авіяздымкаў. Гэта раён плошчы Свабоды. Бачна выгарэўшыя дамы, але агулам горад як горад. Шчыльнай каменнай забудовы ў тым раёне нават больш, чым зараз.
Дарэчы, пра фотаздымкі. Тут таксама поле для вялікай колькасці маніпуляцыяў. Напрыклад, у артыкулах на папулярных ресурсах нярэдка фігуруе вот такі вось здымак. Паглядзіце, калі ласка, на яго. Ну, руіны, ну, Мінск, але толькі вось херушкі, гэта Варшава. І можна параўнаць, дарэчы, разбурэнне беларускай і польскай сталіц, дзе рэальна трындзец, а дзе ўсё ж такі не. Усе гэтыя вылічанні працэнтаў, колькі гораду знішчылі немцы, і маніпуляцыю на гэтую тэму пачаліся адразу ж пасля вайны. Лагічна. Ну, як саветы зробяць статыстыку знішчэння гораду, калі ён быў не пад іх кантролем з 41 па 44 годы? Ніяк. Таму кожны піша, як хоча. Знішчана 80% жылого фонда, 60 ці 70, 52, коска 4 і гэтак далей. Што рэальна ператварылася ў руіну, а куды проста на тэрыторыю упала бомба, а дзе яна яшчэ і дэтанавала і справакавала пажары, не ўдакладняецца. Тым больш не ўдакладняецца, што было пашкоджана ўжо савецкімі дыверсантамі пры адступленні з гораду. Важны поінт. Даследчык Мінску Сергей Абламейка, якому мы вельмі рэспектуем, піша, што яны падпальвалі найбольш важныя для саветаў аб'екты. Напрыклад, абласную ўправу міліцыі ў раёне цяперашняй вуліцы Янкі Купалы. Карацей, давайте зафіксуем. Адмыслоўцы лічаць, што крытычнай колькасці неаднаўляльных стратаў у 1941 годзе Мінск не прыцярпеў. Вайна адбыўся чаканы дэмаграфічны адкат. Насельніцтва каля 100 тысячаў. То бок гэта не быў Марыюполь ці Бахмут, не горад-прывід. Зараз наш монтажёр паказвае вам кадры украінскіх сённяшніх гарадоў. Расія занялася сабою і браніла Маскву з Ленінградам, а Мінск стаў мішэнню ўжо савецкіх удараў, бо буйны чыгуначны вузел, праз які праходзіла нямецкая тэхніка. Мы не самыя вялікія знаўцы расійскай гісторыі, не прэтэндуем, але іх вайсковы тренд на выпаленую зямлю відавочны. Тагачасны Мінск – нямецкая тэрыторыя, можна знішчаць без шкадавання. Камуністы любілі ажыццяўляць масіраваныя бамбёжкі на красныя дні календаря. Напрыклад, 8 сакавіка 1942 года ці 1 траўня 1943. Больш за ўсё даставалася раёну опернага тэатра, бо там нібыта знаходзіўся штаб фашыстаў. Ну, прынамсі, па той бок фронту так лічылі. Найбольш масіраваныя ўдары пачаліся па меры набліжэння фронту і пачатку так званай беларускай аперацыі. Гэта чэрвень і пачатак ліпеня 1944 года. Лёсавызначальныя для Мінску рашэнні былі прыняты ў красавіку 44 у Маскве. Савецкія кіраўнікі далі дазвол на максімалках выкарыстоўваць авіяцыю. Дзякуй, такі ў дужках Сталіну, дзякуй маршалу Жукаву і дзякуй маршалу тагачаснай савецкай авіяцыі Галаванову. Дык вось, той самы маршал Галаванов актыўна справаздачыўся пра нанесеныя ўдары па Брэсцкаму, Люблінскаму, Хелмскаму, Мінскаму і Баранавічскаму чыгуначным вузлам. У чэрвені было здзейснена 6053 самалёта вылетаў. Херачылі па Маладзечна, Асіповічам, Воршы, Лунінцу, Полацку. Колькасць самалётаў у эшелоне магла даходзіць да 200. Наколькі гэта было ў рэчышчы вайны, наколькі гэта было нармалёва па ваеннай навуцы, наколькі гэта было гуманна, наколькі агулам правільна ставіць такія пытанні, я не ведаю. Але пытанне, наколькі кропкавымі і хірургічнымі былі тыя ўдары, яно слушнае. Наш Алесь, рэдактар гістарычны наш, просіць не смяшыць яго. Маўляў, глядзіце на Украіну. Бачна, наколькі мэты ў рускіх адпавядаюць выніку. Кожны раз ідзе гаворка чыста пра вайсковыя аб'екты і базы скаплення тэхнікі. Трэба зазначыць, што у немцаў у 44 годзе у адрозненне ад саветаў 41 года працавала СПА, па-руску это ПВО. То бок самалёты не рызыкавалі спускацца нізка, а калі ты высока, можна зрабіць такое меркаванне, то наогул ніхера не бачыш, куды ты і што кідаеш. Так званая беларуская аперацыя доўжылася з 23 чэрвеня па 29 жніўня. Ужо ад сярэдзіны чэрвеня Совінформбюро амаль штодня інфармавала пра налёты. Класічных баёў з немцамі за горад не было. Сэнсу трымацца за Мінск, які тым больш не меў нейкіх там умацаванняў, як, напрыклад, Кёнігсберг, таксама не было. У выніку саветы расхерачылі ўсё з паветра, і немцы адступілі. Камуністы зайшлі танкамі людской сілай. Лічыцца, што ўжо 2 ліпеня фашысты канчаткова пакінулі горад. Генеральна эвакуацыя прайшла 28-30 чэрвеня, але ёсць звесткі, што саветы ебалі
бачылі надалей. Журналіст Пётр Васілеўскі пазней задаваўся пытаннем: навошта 3 ліпеня, якое сёння адзначаюць як усенароднае свята, савецкая авіяцыя нанесла па Мінску, дзе немцаў ужо не было, і савецкая авіяцыя ведала гэта, масіраваны бомбавы удар. Гісторыкі уцямна патлумачыць гэтага факта не могуць. Кажуць, што 3 ліпеня меншукі не мітынгі ладзілі, а хаваліся па склепах ад так званых родных бомбаў. Што да савецкіх танкістаў, дык таксама кажуць, што яны мусілі дагнаць фашыстаў і, дарэчы, зрабілі гэта каля Валожына. Таму часу, каб ладзіць сустрэчы і прымаць кветкі ад нібыта шчаслівых менчукоў, тупа не мелі. Праз загад не спыняцца танкі абмінулі горад або, не спыняючыся, прайшлі ўскраінамі. Гэта чарговае прывітанне спадару Волкаву і яго манументальнай карціне. Кажуць, горад нагадываў пекла, было не да кветак, страшэнна забруджаны, у цэнтры амаль няма людзей. З жудаснай лёгкасцю можна напаткаць на амаль на любой вуліцы вялікую колькасць трупаў і людзей, і коняў. Паэт Міхась Ленькоў узгадываў надпісы «Замініравана» на уцалелых дамах. Бітае аконнае шкло уелася ў падатлівы асфальт, тратуары перарабіліся ў такую мазаіку. Ну і тут ці там сустракаліся абгарэлыя косткі. Жудасна. А цяпер віктарына ад нашага гістарычнага рэдактара. Падумайце, калі ласка. Калі немцы не абараняліся, чые гэта трупы? Яны што, з 1941 года там ляжалі? Паміралі людзі, нічылася архітэктура. Сергей Абламейка паспрабаваў падбіць гістарычныя будынкі, якія знішчыла менавіта летам 44-го савецкая армія. Мы не все праілюструем, не пра ўсё ёсць фоташкі, але будзе вельмі цікава. Езуіцкі калегіум з гарадской вежай, касцёл і кляштар дамініканаў, дом сапегаў, пазасталы цэлы квартал на камуністычнай у раёне кляштару дамініканаў пры яе стыку з Энгельса, касцёл і кляштар бенедыктынак на інтэрнацыянальнай, значную частку старых дамоў паміж вуліцамі Астроўскага і Віцебскай у ракаўскім прадмесці, ну і многія іншыя будынкі. Менавіта тады быў разбомблены і згарэў правы бок вузкай і выгінастай вуліцы Камсамольскай, у выніку чаго пасля вайны яна была выпрастана і пашырана. Такі самы лёг спасціг і ўвесь квартал паміж рэвалюцыйнай, інтэрнацыянальнай і камсамольскай. Пагадзіцеся, тое, што я апісаў, вось гэта быў зусім іншы Мінск, горад, які нёс зусім іншую гістарычную памяць. Існуе кніга «Хто разбурыў Вільню». Таксама апісвае падзеі ліпня 1944 году. У літоўцаў больш магчымасцяў для працы з архівамі. І свабоду ўсё гэта выдаць на паперы афіцыйна. Пра Мінск, на жаль, такой кнігі пакуль няма. Толькі савецкі міф пра дэміурга Сталіна, які варушыць вусамі і будуе новы горад. Трэба зазначыць, Мінск не унікальны ў сваіх праблемах, але Гданьск, Варшаву, Вроцлаў ці Дрэздэн менавіта адбудоўвалі, а яны пацярпелі куды страшней. То бок аднаўлялі старую планіроўку, гістарычныя аб'екты. Мінск жа свядома пабудавалі па новай канцэпцыі маленькі Пецярбург. І дзеля рэалізацыі гэтай задумы былі дадаткова знішчаны цэлыя вуліцы, а таксама фантастычны касцёл Фомы Аквінскага, халодная сінагога, няміга і гэтак далей. Ну, то бок не зруйнавалі фашысты, знічтожылі камуністы, але гэта тэма асобнага выпуску. Патрэбны архівы для канчатковых аб'ектыўных высноваў і падлікаў. Нельга казаць, нібыта бальшавікі бамбардавалі Мінск жорстка і бязлітасна, а фашысты вунь гуманна і пяшчотна. Горад разбураўся агульнымі намаганнямі нацыстаў і камуністаў. Значным выпрабаваннем для гораду стаў штурм Чырвонай арміі і выгнанне немцаў 3 ліпеня 44-го. Потым гэтыя разбурэнні былі залічаны на рахунак нацыстаў і улічаны ў спіс рэпарацыяў. Так лічыць даследчык горада Захар Шыбека. Таксама, паводле меркавання даследчыка, паваенныя разбурэнні па сваім маштабе не надта саступалі ваенным. Пакуль у Варшаве, Дрэздане, Ковентры аднаўлялі гістарычную забудову, у нас дабівалі і тое нямногае, што засталося. З Мінску рабілі узорны сацыялістычны горад, а гэта вымагала вялікіх ахвяраў. Уся гэта гісторыя не змяншае і не абясцэньвае трагізм сітуацыі для жыхароў нашай сталіцы. Не прымяншае працу людзей, якія пасля вайны будавалі горад, але не будзем паўтараць тыя наратывы, у якіх нам прапануюць існаваць. Маўляў, цёмныя сілы захаду разбурылі цудоўную беларускую сталіцу, а савецкая ўлада пад мудрым кіраўніцтвам Сталіна адбудавала новы, у 100 разоў лепшы, і з гэтага пачалася Беларусь. Гаўніна нейкая. Савецкая ўлада моцна спрычынілася да знішчэння гэтага горада і збудавала на яго месцы такі, як ёй, увага, не нам усім, а ёй,
падаваўся патрэбным. А чалавечыя эканамічныя і гісторыка-культурныя страты цалкам перакінулі на фашыстаў. Яшчэ і стрэслі з них за гэта грошыкі. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Лайкі, каментары, падпіскі. Калі бяспечна, безумоўна. Ну, і давайте беларусець разам.